У Гомелі сёння праходзяць мерапрыемствы, прысвечаныя Дню абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Жыхары савецкага раёна правялі мітынг каля кургана славы. Ён быў узведзены ў 1968 годзе з мэтай увекавечвання памяці воінаў Чырвонай арміі і партызан. У кургане сабраная земля з больш як 350 месцаў, дзе ў гады вялікай айчыннай вайны праходзілі баі. Яе прывозяць валанцёры ў рамках акцыі «Беларусь – земля ратнай славы». За час правядзення ў акцыі прынялі ўдзел каля 15 тысяч чалавек. Назаўжды ў памяці народнай будуць жыць імёны герояў, якія загінулі ў барацьбе за свабоду і незалежнасць нашай радзімы. Такі надпіс зроблены на пліце, што ўстаноўлена на кургане славы. Святкаванне Дня абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь яшчэ адно пацверджанне. У нашай краіне ёсць сапраўдныя патрыёты, гатовыя ў любы момант стаць на абарону сваёй радзімы. Армия – это не просто атрибут для государства, а это та часть, которая защищает и от внешних, и от внутренних угроз, и дает абсолютную веру людям, что они могут жить под мирным небом.